Несуцяшальны боль страты і агульнанацыянальная салідарнасць. Беларусь смуткуе з нагоды гвалтоўнай гібелі Менчука Романа Бандарэнкі. Гэтую ды іншыя падзеі дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Стыхійныя мемарыялы па ўсёй краіне. Беларусь смуткуе па Роману Бандарэнку. Во всех же дворах сейчас всякие активности проводят. И театры какие-то выступают, и музыканты выступают, и там и футболисты приходят, играют в футбол с детьми, там учат чему-то. Ну вот он, как художник, приходил с детьми, рисовал. А паводле жмусу у дворовым конфликте загадал разобраться Лукашенко. Естественно, я вчера поинтересовался, и сегодня утром все же милицию начали обвинять в очередной раз. Я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело. Вердикт виноваты. Криминальные присуды для удельников протестов. Я не думала, что так, что оправдают. Либо даже срок меньше, но не 3 года за такое. Я выходжу. Апошнія словы Менчука Романа Бандарэнкі, які загінуў у выніку збіцця ва ўласным двары, толькі праз тое, што папрасіў невядомых у масках не здымаць бел чырвона-белых стужак. Сёння ўшанаваць ягоную памяць выйшлі людзі ледзь не ў кожным горадзе Беларусі. З мінулыя ночы і цягам усяго дня яны неслі на плошчу пераменаў кветкі і знічы. Падрабязней Михаил Пранович. Не забудем, не простим, не забудем, не простим. На плошчы пераменаў гэтую ноччу не спалі. Сябры, знаёмыя, суседзі і проста салідарныя людзі з іншых раёнаў Менску прыходзілі ўшанаваць памяць Романа. З сабой неслі кветкі, запальвалі свечкі. Шум ад гудкоў аўтамабіляў не спыняўся да глыбокай ночы. Это ужасно. Это как будто всех нас убили. Вот вчера парень... Вот был сын у матери, а сегодня его нет. Я не мог даже представить, что такое возможно в мирной Беларуси, что белорусы будут убивать белорусов. На его месте мог бы быть я, могли бы быть вы, мог бы быть любой из тех, кто сегодня пришел сюда, любой из тех, кто остался дома. Поэтому я счел для себя необходимым сегодня прийти сюда, показать, что мы не согласны, показать, что мы не забыли, что мы не простим и мы не смиримся. Пра маці Романа цяпер клапоціцца ягоная стрыечная сястра. До конца поверыць у тое, што здарылася, сваякі забітага ўсё яшчэ не могуць. Я стараюсь ее как бы ограждать от вообще всего, потому что ей... мы все ночь не спали. Такое горе. Поэтому, да, она тяжело. Мы были все в разных комнатах, но я слышала, как она всю ночь плакала. Плачуць пра Романа не толькі дарослыя, але і дзеці. Он очень спокойный человек. Спокойный человек очень был у нас. Фотографии видели. Своих детей у него не было, но с детьми здесь, на площади, он очень часто возился, рисовал, обучал рисованию. Не только взрослые, но и дети очень хорошо помнят, знают и переживают. Но это насилие, убийство, избиение людей. Этот беспредел, когда суды вообще никак... Я вообще не знаю, что это за суды. Милиция, это разве милиция? Они разве наши защитники? Это кошмар, просто кошмар. Словы спачування блізкім Романа Бандарэнкі перадаюць па ўсёй Беларусі, а поўдні, уздоўж дарог Менску і іншых гарадоў сёння стаялі ланцугі салідарнасці. Памяць загінулага ушанавалі хвілінаю маўчання. Вялікі смутак, вялікі боль. Вельмі спачуваю бацькам Романа і всім, хто был побач з ім, хто любіў, хто працягвае любіць. Это национальная трагедия нашего народа. Вот в собственном доме вышел во двор и не вернулся. Посмел ответить зверью. Они за это его убили. А мы солидарны со всеми, кто против насилия. И будем стоять до конца.
У памяць пра забітага білі званы як каталіцкіх, так і праваслаўных святыняў. Сотні вернікаў сёння прыйшлі на паніхіду ў гонар Рамана. Михаил Пранович, Белсат. Роман Бондаренко яшчэ адна незаменная страта ў змаганні Беларусі за дэмакратычную будучыню. Гэтак гвалтоўную смерць пракаментавала прадстаўніцтва еўразвязу ў нашай краіне, ды запатрабавала пакараць забойцаў. Спачуванні блізкім і заявы на адрас сілавікоў да Александра Лукашэнкі гучалі з-за мяжы. Адкуль пачулі галасы салідарнасці і як можам уплываць на войскі Лукашэнкі, Юлія Цяльпук. Беларусы, якія не на радзіме, у тым ліку з-за рэпрэсіяў, прыйшлі сёння з кветкамі, з нічамі і сцягамі да амбасады ў Беларусі. В Беларуси убивают людей во дворах, просто так. Человека могут выцепить из толпы, а вечером увезти в морг. Я так вельмі жорстка скажу, што сярод фашыстаў былі людзі. Тое, што сёння адбываецца, гэта сапраўдны эсэс. Лічба затрыманых падчас мірных акцыяў за 3 месяцы перавысіла 17 тысячаў чалавек. Хапаюць на праспектах, у крамах, пад'ездах і ў дварах. Шмат хто са збіваных быў на валаску ад смерці. Все гэтыя выпадкі, яны патрабуюць вельмі сур'ёзных разбіральніцтваў. Але мы бачым, што ёсць палітычны сігнал з боку Лукашенка, які сказаў, што той, хто датыкнецца да міліцыі, мы падбіваем рукі. І фактычна это такі непрыхаваны сігнал на ўседазволенасць з боку супрацоўнікаў унутраных органаў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» усклаў вінаватасць за новую палітычную смерць на сілавыя органы і асобаў, якія аддаюць загады. З ініцыятывы Эстоніі, Бельгіі, Нямецчыны, Францыі і ЗША ў Радзе бяспекі ААН абмеркавалі беларускі крызіс, заклікалі нелегітымную ўладу спыніць гвалт і правесці сумленныя выбары. Прадстаўнік Эстоніі узгадаў папярэдняе паседжанне Рады ў справе Беларусі 2-месячнай даўніны. На жаль, з таго часу сітуацыя не палепшылася. Наадварот, узмацніўся гвалт. Мы чулі пра новыя выпадкі катаванняў, гвалтоўных знікненняў, сексуальнага гвалту і іншых злачынстваў ды зневажанняў. На пачатку лістапада 16 краінаў чальцоў Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе перадалі ў камітэт правоў чалавека АБСЕ незалежную справаздачу са сведчаннямі фальсіфікацыі выбараў 9 жніўня і доказамі масавых рэпрэсіяў пасля галасавання. Прадстаўніцтва еўразвязу ў Беларусі чакае адказу Еўропы і заклікае да празрыстага расследавання жорсткіх дзеянняў сілавікоў. Пасля чарговай трагічнай навіны былы амбасадар Літвы ў Беларусі, міністр замежных справаў Літвы Лінас Лінкевічус у твітары напісаў: «Шакаваны смерцю Романа Бондаренкі. Мае самае глыбокія спачуванні ягонай сям'і і сябрам. Роману было ўсяго 31 год, немаверны цынізм, жорсткасць рэжыму і тупое ігнараванне ім памкненняў людзей да пераменаў». Старшыня Еўракамісіі унесла беларускае пытанне ў гэтак званы пакет хуткага рэагавання. Беларусы просяць дэмакратыі. Напружанасць у Нагорным Карабаху зноў узрасла, і атручэнне Алексея Навальнага уяўляе сабой яшчэ адно парушэнне міжнароднага права расійскім кіраўніцтвам. У гэтыя месяцы Еўрапейскі саюз заняў выразную пазіцыю па ўсіх гэтых падзеях. І я лічу, што цяпер прыйшоў час на рашучыя дзеянні. Лукашенка ж сёння ў сваім 4-гадзінным інтэрв'ю шэрагу замежных СМІ і тэлеканалу АНТ назваў мірныя пратэсты спробаю неканстытуцыйнага перавароту, абвінаваціў замежных палітыкаў у недакладным ацэньванні сітуацыі і выказаў спачуванні бацькам Романа Бондаренкі. Это будет раскручиваться проблема, поэтому надо расследовать. Надо честно и объективно все расследовать. А сегодня утром, поскольку все же милицию начали обвинять в очередной раз, я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело или какое там у них расследование. Першую крымінальную справу за больш як 3 месяцы забойства, узбіцця, здзекаў і гвалту над мірнымі дэманстрантамі. Юлія Цяльпук, Белсат.
Працягваюць караць беларусаў таксама за супраціў і нібыта гвалту дачынення да сілавікоў. Чарговыя прысуды сёння прагучалі ў рэгіёнах. 2 гадамі турмы пакаралі маладзёна з Бабруйску, збітага ж падчас жнівеньскай акцыі пратэсту жыхара Слуцку адправілі ў калонію агульнага рэжыму на 3 гады. Падрабязнасці ў Насты Каханович. 3 гады пазбаўлення волі родны Рамана Караневіча шакаваныя. Маці хлопца стала блага, з суда яе вывезла хуткая. 29-гадовы Раман Караневич гуляў з братамі 10 жніўня ў Слуцку. Да кампаніі падышлі міліцыянты і сталі пытаць, хто з іх крычаў «Жыве Беларусь». Кто кричал? Я им ответил, никто. Они еще раз спросили, кто кричал. То есть брат разговаривал по телефону вообще, теоретически. Я ответил еще раз, никто. Брат не понял, то есть он договорил, наверное, по телефону, наклонился вперед и начал убегать. Паводле пацярпелага міліцыянта Івана Ганчарэвіча далей Раман ударыў яго па галаве так, што пайшла кроў і заліла яму вочы. Сам Раман прызнаў на суде, што, магчыма, кінуў у паветра нейкі прадмет, але намеру трапіць у міліцыянта не меў. Не было крови, ничего, я видел это. Видел, как сотрудник поднялся и побежал дальше за братом. Паводле сведчанняў міліцыянта, Раман быў у міліцэйскай машыне да 11 гадзіны вечара, а паводле пратаколу затрыманне адбылося а 2 уначы. У любым выпадку пасля затрымання мужчына трапіў у шпіталь. 2 ребра сломанных было, на позвоночнике перебито было, нога перебита, глаз, кровоподтеки и так далее. Синяки, ссадины. Жонка Рамана за 3 месяцы бачыла яго толькі аднойчы на дазволеным спатканні. Уся камунікацыя праз лісты. Скучаю очень, пишу, и, как всегда, тревога на сердце. Как там мои любимые? Все ли у вас хорошо? Сваіх дзяцей Раман не бачыў з моманту затрымання. Супраць мужчыны распачалі крымінальную справу паводле 2 часткі 363 артыкулу і адправілі яго ў Жодзіна. Я не думала, что так, что оправдают. Либо даже срок меньше, но не 3 года за такое. Просто вот сидеть ни за что. Таксама на 3 гады калоніі агульнага рэжыму учора ў Гомлі асудзілі мужчыну паводле 364 артыкула крымінальнага кодексу. Ён распыліў пярцовы газ у вочы амапаўцам і цалкам прызнаў віну. Цяпер у справах за супраціў ці гвалт у дачыненні да міліцыянтаў праходзяць некалькі дзесяткаў чалавек. Наста Каханович, Белсат. Плюс 1167 асобаў. Чарговы рэкордны прырост новых інфікаваных каронавірусаў за сотню зазнала Беларусь. Абавязковы масачны рэжым пачаў дзеяць спачатку ў рэгіёнах, затым у сталіцы. Ці прыслухоўваюцца да рэкамендацыяў беларусы, спраўдзіла Алена Дубовік. Масачны рэжым увялі фактычна на траціне тэрыторыі Беларусі. З учора абавязковую захада стала і ў Менску. Цяпер без маскі нельга карыстацца грамадскім транспартам і наведваць усе гарадскія аб'екты. Клиенты по желанию были вот до вчерашнего дня. И на самом деле еще все не привыкли. То есть мы положили маски для клиентов при входе, да, написали, что обязательно масочный режим, но клиенты приходят, ой, нет маски, забыл, ну вот мы выдаем. Правілы рэжыму выклікаюць не адно пытанне. Гэтак штрафаваць за адсутнасць маскі не будуць, але кіраўнікі арганізацыяў, дзе будзе здзейсненае такое правапарушэнне, зазнаюць адказнасць. Праўда, ім дазволілі не абслугоўваць кліентаў без масак. Отказывать каждому клиенту, ну, на самом деле и так с ковидом ситуация такая, что мы боремся за каждого клиента. Если придет ко мне клиент и скажет, я болел ковидом, уже переболел, мне маска не нужна. Я ее одевать не буду. Ну вот что я буду делать? Отказывать в услуге и терять деньги? Ну вот для меня это, как для предпринимателя, очень такая, ну штрафуйте, значит, людей, которые ко мне приходят. Не ўсе пасажыры грамадскага транспарту надзяваюць маскі. У крамах пакупнікоў, якія выконваюць пастанову Менскага гарвыканкаму, паболела, але ўсё яшчэ сустракаюцца тыя, хто не думае пра бяспеку людзей навокал. Это уже от людей зависит, понимаете? Как они относятся. Вот я, например, не хочу заразить кого-то и самому заразиться. Получается, я положительный, а есть отрицательные герои. Просто что забыла маску дома, поэтому у меня как бы дети дома, ну, я спешила. Я ношу сегодня первый день, потому что я из дома не выходил еще. И пока был в магазине, видел только 2 человек без масок. А так в основном все в маске. Ну, я знаю, что
Сами работники магазина заставляют маски одевать? Очень много недобросовестных, поэтому надо наказывать, заставлять. Я знаю по своему мужу, я каждый день с ним ругаюсь, чтобы одевал маску. Он даже в поликлинику без маски ходит. Менскі гарвыканкам абяцае ўзмацніць захады ў выкананні рэжыму сёння. Некаторыя дактары, з якімі нам удалося паразмаўляць, дзівяцца, што рэжым не ўвялі яшчэ ўвесну. А цяперашняе рашэнне, кажуць у адной з інстанцый гораду, было нечаканасцю для эпідэміолагаў. Масочный режим – это такое дело, что можно было уже давно его ввести. Инстанция не принимала никакого участия, насколько я знаю. То есть это было принято в исполкоме, где-то там вверху. Без дакладных захадаў кантролю за выкананнем пастановы з масавым нашэннем масак могуць паўстаць праблемы. Только сейчас около 80% людей действительно надела маску в транспорте, в метро, в общественных местах. Как будто нужно было сказать именно сверху, что, ребята, все, игры закончились, давайте надевать маски. Как будто не хватило осознанности, когда просто доктора говорили, когда просто писали. И, как и в любое мероприятие, когда нет контроля, оно может уходить на спад. Сусветная арганізацыя здароўя заклікае закрываць нос і рот у грамадскіх месцах ды рэгулярна змяняць маску на новую. Алена Дубовік, Белсад. Пераслед журналістаў, ператрусы, зняцце накладу. Ціск на незалежныя медыі ўзмацняецца. Гэтым разам міліцыя прыйшла ў рэдакцыю газеты «Народная воля». Таксама з ператрусам завіталі да фотографа «Новага часу» Дмітрия Дмітриева у межах крымінальнай справы аб масавых закалотах. Пра чарговы дзень рэпрэсіяў Діяна Радкевіч падрабязней. АМА приехал в редакцию «Народной воли» и вынял весь сегодняшний тираж газеты. Приехали просто несколько человек в штатском. Они же вскрыли. Походили, посмотрели, как дедушки берут газеты, попросили приостановить все это. Я сказала, нет, у вас нет оснований, покажите документы, на каком основании вы приехали, и угрожаете забрать весь тираж. В результате они после долгих переговоров, видимо, с руководством по телефону вызвали ОМОН. Затрымали кіроўцу, які прывёз асобнікі. Цяпер машына і наклад газеты 25 000 экземпляраў у ленінскім РУС. Будуць праводзіць праверку ў межах крымінальна-працэсуальнага кодексу. Прычына ў рэдакцыі дагэтуль не паведамілі. Никаких предпосылок не было, прежде угрозы не поступали. Органы сёння завіталі і да журналісткі з Бярозы Тамары Шчапёткінай, у якой правялі вобшук. Двойчы ў дачыненні Тамары заводзілі крымінальныя справы за паклёп і за знявагу. Двойчы і спынялі. Прычынаў сённяшняга ператрусу журналістцы не растлумачылі. Была забрана нават тэхніка, якая не мае дачынення. Былі канфіскаваны блокноты, рабочыя запісы як журналісткі яе. Это сведчыць пра тое, што тыя крымінальныя справы, якія ўзбуджаны былі раней, это проста нагода для того, каб збавіць актыўнасць Тамары Шчапёткінай в гэтым рэгіёне. 15 сотняў за ўдзел у пратэсце далі фатографцы Кацярыне Мядзведзевай, якую затрымалі учора падчас працы на маршы людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Ад панядзелка ўжо 8 журналістаў адправілі адбываць арышт. Такой сукупнасці ціску, такой сукупнасці рэпрэсій, розных форм, тое, што зараз адбываецца, ніколі не рэгістравалася. У нас былі сотні затрыманых у 2010-2011 годзе, але на сённяшні дзень у нас ужо больш за 400 выпадкаў розных фактаў рэпрэсій, і ўсё гэта менш, чым за 3 месяцы. Не знаходзіць падтрымання ціск на незалежныя СМИ і ў бальшыні апытаных нами віцяблянаў. Ты же можешь оценить информацию только адекватно, оценивая ее с разных сторон. Это должны быть альтернативные источники. И выбор есть всегда. Зависит от того, что ты хочешь читать. Поэтому, на мой взгляд, какой бы ціск ни был, заўсёды наш человек знойдет ту правду, якая есть. Ту информацию, которую я получаю, мне достаточно из тех источников, которые мне доступны. Спасибо, до свидания. Пускай бы были независимые. Они критику, может быть, какую-то делают, может быть, что-то. Может быть, иной раз даже и правильно, что критику делают. За 3 месяцы пратэстаў нашых калегаў затрымлівалі больш за 300 разоў. Больш за 60 разоў пакаралі арыштам ад 3 до 30 сотняў. Діяна Радкевіч, Белсад.
Улады прадумваюць новыя захады, як супрацьстаяць непажаданым для сістэмы беларусам. Гэтак дэпутаты Палаты прадстаўнікоў прапрацоўваюць законапраект, які дазволіць пазбаўляць грамадзянства. Напрыклад, за ўдзел у тэрарыстычнай або экстрэмісцкай дзейнасці ці за прычыненне цяжкой шкоды інтарэсам краіны. Ці мае шанец на існаванне такая задума і што пра яе мяркуюць самыя грамадзяне? Анастасія Русецкая. Пазбавіць грамадзянства не толькі тэрарыстаў ды экстрэмістаў, але і тых, хто, цытата, прычыніць цяжкую шкоду інтарэсам краіны. Адпаведны законапраект рыхтуюць дэпутаты Палаты прадстаўнікоў. Анансавала яго сябра камісіі правоў чалавека, нацыянальных стасункаў і СМІ Марыя Васілевіч. Прадугледжваецца магчымасць страты беларускага грамадзянства з прычыны ўдзелу ў тэрарыстычнай і іншай экстрэмісцкай дзейнасці або прычынення цяжкай шкоды інтарэсам Беларусі. Меркаванне апытаных нами громадянов поделились. Потому что есть на самом деле люди, которые экстремисты и которые могут нанести вред. А можно, опять же, преследовать людей, которые не являются экстремистами. Поэтому тут, мне кажется, одного такого однозначного мнения не может быть. Оно, может быть, и надо такой закон принять. Но кто будет подведен потом под этот закон? Это рычаг давления, чтобы запугать народ, чтобы они меньше выходили, потому что государство против этого, им это не нравится, что люди выходят. Это один из рычагов давления. Это неправильно, это не по Конституции. Та, что у нас есть, не дает права отнимать гражданство у человека. Паводле нашей Конституции громадянства не может быть позбавлены никто. Громадянин Беларуси заўсёды застаецца громадянином Беларуси. Все законы, которые обсуждаются, проголосовываются, это законы и это политическая воля одного человека, господина Лукашенко, ныне не являющегося президентом Республики Беларусь. Міс Беларусі 2018 запэўнівае, новацыі ў пазбаўленні грамадзянства закрануць выключна тых грамадзянаў Беларусі, якія ёсць імі не па нараджэнні. Аднак, каб атрымаць грамадзянства Беларусі, замежнік мусіць адмовіцца ад грамадзянства іншых краінаў. Калі выконваць літару існуючага закона, тыя, у каго ёсць два грамадзянства і грамадзянства Рэспублікі Беларусь не ад нараджэння, по ідэі, у іх няма грамадзянства іншай краіны. І пазбаўляць іх грамадзянства Рэспублікі Беларусь гэта пакідаць без эфемернай, але абароны дзяржавы. Грамадзянства гэта дамова паміж людзьмі і дзяржавай. У гэтым выпадку мы маем парушэнне грамадзянскай дамовы з боку дзяржавы, зазначае Вольга Харламова. 3 месяцы таму прыняццё такога закона было неверагодным. Вот сёння я скажу, што чаму не? Мы паступова прызвычваемся жыць у сітуацыі таго, што зараз называюць прававога дэфолта. І зноў-такі мяне, як перш за ўсё юрыста, а ў другім шэрагу палітолага, мяне палохае такая сітуацыя. У якасці адмоўнага прыкладу эксперты згадваюць гісторыю Тадеуша Кандрусевіча, якога не пусцілі ў краіну пры тым, што ён грамадзянін Беларусі. Анастасія Русецкая, Белсат. Гэта былі ўсе навіны ў аб'ектыве. Сачыце за актуальнай інфармацыяй у нашым тэлеграм-канале Белсат. Зычу вам добрага вечара, да сустрэчаў.